Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы мае назву «Блізкасць Бога – дабро». Давайце часткова прачытаем Псалом 72, Псалом Асафа. Які добры Бог для Ізраіля, для тых, якія чыстыя сэрцам. А ў мяне амаль не спатыкнуліся ногі мае, ледзь не пакаўзнуліся крокі мае. Бо я пазайздросціў тым, што хваляць сябе, убачыўшы супакой бязбожнікаў. Дык ці ж зусім не дарма я захоўваў у чысціні сэрца маё і абмываў у нявіннасці рукі мае, і білі мяне ўвесь дзень і каралі мяне кожную раніцу. Я разважаў, каб зразумець усё гэта, і нядолай гэта здавалася ў вачах маіх. Аж пакуль не ўвайшоў я ў святыню Божую, і тады зразумеў канец іхні. Сапраўды, на коўскім грунце ты ставіш іх і пасылаеш на пагібель. Як жа імгненна яны спустошаныя, загінулі, счэзлі ад жаху. Як сном пасля абуджэння ты, Господзе, збудзіўшыся, грыбуеш вобразам іхнім. Бо згоркла сэрца маё і курчылася ныркі мае. Я стаўся дурнем і не ведаў нічога і быў перад табой, як жывёла. Але я быў пры табе заўсёды. Ты трымаеш мяне за правую руку маю, ты вядзеш мяне паводле рады тваёй і потым возьмеш мяне ў славу тваю. Каго ж я маю ў небе? І на зямлі апроч цябе мне ніхто не даспадобы. Знікаюць цела маё і сэрца маё, але Бог – скала сэрца майго і частка мая на вякі. Бо вось гінуць тыя, ты вынішчаеш кожнага, хто чужаложыць, выракаючыся цябе. А для мяне блізкасць Бога ёсць дабро. Я зрабіў у Господзе маім, Господзе, прыстанішча маё, каб павяшчаць усе справы твае. На адной з груп па вывучэнню Бібліі мы разважалі пра блізкасць да Бога. Разам прыйшлі да думкі, што адносіны для Хрыста важней за служэнне Яму. Крыніца сапраўднага служэння – набліжэнне да Господа. Біблейскі прыклад, які вельмі добра ілюструе гэту думку, гісторыя з 10 раздзелу Евангелія паводле Лукі. Абед у доме Марфы. Марыя зразумела тое, што да канца не разумела Марфа, і даволі часта не разумеем мы. Урок ад Бога, які атрымаў Асаф, гучыць у апошніх вершах. А для мяне блізкасць Бога ёсць дабро. Гэта думка пачынае і завяршае нашу размову. На мой погляд, Псалом 72 пра адносіны чалавека і Бога, а таксама пра жаданне ўзрастаць у іх. Аўтар Асаф. Гэты чалавек агаляе сваё сэрца перад іншымі. Распавядае пра свае слабасці. Мы вельмі часта баімся гэтага. Важна не тое, што правільна, а што падумаюць і што скажуць. Асаф не баіцца сваіх слабасцяў. Ён піша: «Я пазайздросціў бязбожнікаў». У яго словах мы чуем думку: Бог несправядлівы. Адным усё, а другім нічога. Больш таго, усё атрымліваюць не самыя лепшыя людзі. Мне на памяць прыйшло некалькі прыкладаў, як Господ дзейнічае. Адна хрысціянка з нашай царквы знаходзілася ў няпростых абставінах. Цяжка матэрыяльна, цяжка маральна. Муж піў, свякроў зусім нічога не хацела чуць пра веру, сын не слухаўся. Але яна заставалася для нашай абшчыны прыкладам аптымізму. Так было і ў часы апостала Паўла. Місіянер пісаў карынскай царкве пра вернікаў з Македоніі, бо ў вялікім выпрабаванні прыгнётам у іх багата радасці, і ў глыбокай убогасці іхняй памнажаецца багацце іхняй шчырасці. Не так даўно мы з жонкай наведалі нашых сяброў-місіянераў з Віцебскай вобласці. У іх старэнькі дом, няма умоў. Яны ўвесь час хваляваліся, што мала месца і прыбіральня на вуліцы. Але ў нас не было нагоды скардзіцца. Смачная вячэра, мы пераночылі, чыстая бялізна, цяпло. Гаспадар да майго прыезду купіў нават хатнія тапачкі майго памеру. Гэтыя людзі для нас добры і ахвярны прыклад служэння.
Мяне хвалявала некалькі пытанняў. Першае, як яны апынуліся там. Другое, чаму там застаюцца. Вось што сапраўды галоўнае. Не месца вызначае нашу веру і не жыццёвыя акалічнасці, а стан сэрца і ўзаемаадносіны з Богам. Я аднойчы размаўляў з сябрам. Ён не разумеў, як Бог дзейнічае. Ён апынуўся ў вельмі цяжкай сітуацыі. Яго жонка захварэла. Але шлях да месца лячэння апынуўся больш складаным, чым ён меркаваў. Аднак у яго неверуючых сяброў у падобнай жыццёвай сітуацыі ўсё ішло самым найлепшым чынам. Як жа так? Пытаўся ён. Я пастар, служыцель, столькі ахвяраваў Богу. Чаму я павінен знаходзіцца ў пакутлівым чаканні адказаў на мае малітвы? Што такое, Божа? Сябры, Бог яму адказаў своечасова. Як жа Асаф ішоў да разумення сітуацыі? Першае – шторм. У яго сэрцы пасяліўся сумнеў. Вось асабістае апісанне. Дык ці ж зусім надарма я захоўваў у чыстасці сэрца маё і абмываў у нявіннасці рукі мае, і білі мяне ўвесь дзень, і каралі мяне кожную раніцу. А вас ніколі не наведвалі думкі? Можа мне адпусціць тармазы, зняць абмежаванне, паляцець на чырвоны, дазволіць маім жаданням кіраваць маім сэрцам? Не самая лепшая ідэя, асабліва, калі згоркла сэрца і курчацца ныркі. Так апісвае сваё становішча Асаф у 21 вершы. У такіх абставінах нам патрэбны Бог. Другое – Божая прысутнасць. Асаф увайшоў у святыню Божую, ці іншымі словамі, у Божую прысутнасць. Што ён убачыў? Стабільнае, зусім нестабільна. Нядаўна я быў у Санкт-Петербурзе. У мяне была магчымасць наведаць музей палац князя Меншікава. Ім валодаў фаварыт імператара Пятра і губернатар Петербурга. Гістарычны будынак – першы каменны будынак Петербурга. Яго гаспадар меў усё, але застаўся ні з чым. Пазбавілі маёмасці, саслалі ў Сібір, праз 1,5 гады памёр ва ўзросце 56 гадоў. Экскурсія скончылася, а я думаў, як хутка праходзіць чалавечая слава. Па-біблейску, як ранішні туман і раса. Гэта зразумеў Асаф. У 18 і 20 вершах ён пісаў пра людзей, якія не ведаюць Бога. З імі ўжо здарылася самае горшае. Ногі на коўскім грунце нечакана згалелі, зніклі, загінулі. Засыналі, ўсё добра, прачнуліся, усё змянілася. Бог зруйнаваў мары іх. У Божай прысутнасці расплюшчваюцца нашы вочы і адбываецца, трэцяе, прасвятленне. Мы бачым гору, а Бог бачыць гарызонт. Мы бачым бітву, а Бог перамогу. Мы бачым цяжкасць, а Бог рашэнне. У такія моманты гучаць іншыя словы з вуснаў Асафа. Але я быў пры табе заўсёды. Ты трымаеш мяне за правую руку маю, ты вядзеш мяне паводле рады тваёй і потым возьмеш мяне ў славу. Каго ж я маю на небе? І на зямлі апроч цябе мне ніхто не даспадобы. Знікаюць цела маё і сэрца маё, але Бог скала сэрца майго і частка мая на вякі. Бо вось гінуць тыя, што ад цябе адыходзяць. Ты вынішчаеш кожнага, хто чужаложыць, выракаючыся цябе. А для мяне блізкасць Бога ёсць дабро. Я зрабіў, Господі маім Господзе, прыстанішча маё, каб абвяшчаць усе справы твае. Псальмапевец захапляецца Богам. Ён на пальцах пералічвае неапісальныя дабраславенні. Паслухайце, ты са мной, ты трымаеш за руку, ты дапамагаеш, ты прыгатаваў вечнасць, ты цвярдыня сэрца майго. Падсумаванне Асафа. Вось гінуць тыя, што ад цябе адыходзяць. 27 верш. Жаданне Асафа. А для мяне блізкасць Бога ёсць дабро. 28 верш. А для мяне, а для вас, а для нас. Няхай жыццёвы урок Асафа стане урокам і для нас. У набліжэнні да Бога, святло для сэрца і адказы на пытанні розума. Когда на сердце мне бывает грустно, друзей нет рядом, и я одна.
Тебе взываю, Боже всемогущий. Услышь меня, услышь меня, услышь меня. Я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, знаю я навеки Твой. Я хочу войти в Твою обитель, я хочу войти в Твою обитель, пребывать в небесах с Тобой, в небесах с Тобой. Я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, знаю я навеки Твой. Я хочу войти в Твою обитель, я хочу войти в Твою обитель, пребывать в небесах с Тобой, в небесах с Тобой. Года идут и вечность приближают, и об одном, мой Бог, прошу Тебя. На небесах, где день не угасает, возьми меня, возьми меня, возьми меня. Я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, знаю я навеки Твой. Я хочу войти в Твою обитель, я хочу войти в Твою обитель, пребывать в небесах с Тобой, в небесах с Тобой. Я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, я хочу быть ближе к Тебе, Спаситель, знаю я навеки Твой. Я хочу войти в Твою обитель, я хочу войти в Твою обитель, пребывать в небесах с Тобой, в небесах с Тобой. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.